24-й республиканский турнір по дзюдо імя Андрея Мельнікова стаў даволі паспяховым для спартсменаў Магілёўскай вобласці. Скончыліся паядынкі сярод юнакоў. Вынік дзюдаістаў рэгіёна 4 медалі, сярод якіх адзін з залатым адлівам. Першае ўзнагароджанне і першы медаль Магілёўскай вобласці. У вагавай катэгорыі 100+, бабруйчаніна Дмітрыя Хахлова абышоў толькі барэц з Гродна. Перамогі на гэтым не скончыліся. На п'едэстал барцы Магілёўскай вобласці ўзыходзілі яшчэ тройчы. Дзюдаісты да 55 кілаграмаў прынеслі срэбра і бронзу. Рыгор Клепча, майстар міжнароднага класу, змагаўся за золата і даказаў сваё лідарства. Магілёўчанін стаў чэмпіёнам у катэгорыі да 73 кілаграмаў. Здесь же формируется национальная команда, которая по итогам этих соревнований, а потом в дальнейшем получит карт-бланш на международные старты, где они отбираются к первенству Европы и к первенству мира. По командным вынику Магілёўшчына на третьей позиции, але не одна. Бронзу поделила с Витебской областью. Коли уличивать, что у турнира Мельникова удельничают самые лепшие спортсмены из всей Беларуси, то это неблагий выник. Склад удельников 126 борцов свечит про то, что популярность поборництва урасте. Это вид спорта, который требует не только мышц, не только умения, но еще и ума, мысли. И поэтому вот сочетание всех этих вещей он приводит к тому, что у молодежи есть интерес к этому виду спорта. Наперадзе паядынкі юніёрак. Тут у Магілёўскай вобласці таксама ёсць надзеі і вялікая канкурэнцыя. На турнір прыехалі каля 80 самых моцных спартсменак Беларусі. Алесь Рыбалка, Мікалай Собалеў, навіны рэгіёна.